Унікальная ініцыятыва. У Гомелі адбылася 5-я абласная спартакіяда сярод арганізацыйных структур абласной арганізацыі грамадскага аб'яднання «Белая Русь». Удзел у спаборніцтвах прынялі 6 каманд. На працягу 2 дзён яны разыгралі ўзнагароды ў больш чым 10 дысцыплінах. Прычым не толькі спартыўных, але і творчых. Першы спаборніцкі дзень праходзіў у спорткомплексе «Белдута». Перацягванне каната, плаванне, настольны тэніс, дартс, скачкі ў даўжыню і конкурс капітанаў. На наступны дзень каманды адправіліся ў аздараўленчы лагер пад Гомелем, дзе прайшоў турнір па пляжным валейболе, спаборніцтвы па стральбе, кіданні валёнка і камбінаваная эстафета. У грамадскім аб'яднанні «Белая Русь» спартакіяду як форму адпачынку і ўмацавання карпаратыўнага духу практыкуе толькі Гомельская абласная арганізацыя. Каманда гатовіла сур'ёзна, мы прыехалі пабеждаць. Все, конечно, бывает, но мы будем сильнейшие. Эта инициатива уникальная. Она уже 5-й год длится. Я думаю, что будет продолжаться и далее. Это единственная область, которая на сегодняшний день эту традицию, в общем-то, не просто поддерживает, а с каждым годом делает ее более такой объемной, более осмысленной. Пераможцай 5-й юбілейнай спартакіяды стала каманда арганізацыі чыгуначнага района Гомеля. На другім месцы – Навабелецкі район Гомеля, на трэцім – Гомельская районная арганізацыя.